Владимир Караткевич, «Вечерние ветразі». Яны абвісаюць, як спеў недапеты, пад кілем вада затихая звініць. О, ветер, дыхні над вечерней планетай, рыбацкія мачты рукою крані. Пагладзь працаваныя нашы далоні, учыні на паверхні вясёлы баль, каб зноў паляцелі грывастыя коні, блакітныя коні азёрных хваль. Каб ветразь ружовы, тугі, нібы грудзі, прынёс нас да хаты над беражком, каб позняй парою все добрыя людзі сядзелі над смажаным шупаком, каб клікала нас адрына старая, і мірна агеньчыкі ззялі ў дубах. І устала з-пад мачты моя дарагая, і стому рукою абцерла з лба.